У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 24 чэрвеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. У выніку нападаў на праваслаўныя храмы, сінагогі і пост ДПС у Дагестане загінулі самаменей 24 чалавекі, у тым ліку 15 паліцэйскіх. Дзесяткі людзей атрымалі раненні. Рэжым контртэрарыстычнай аперацыі ў Дагестане, уведзены напярэдадні, завершаны. Напады пачаліся бліжэй да вечара нядзелі ў двух гарадах. У Дэрбенце атакавалі храм Покрыва Пресвятой Багародзіцы і сінагогу Келен-Умаз. Там пачаўся пажар. У Махачкале абстралялі пост ДПС і сінагогу, а таксама Свято-Успенскі сабор. Паводле сілавых органаў Расіі 5 нападнікаў забітыя. Следчы камітэт краіны распачаў крымінальную справу паводле артыкулу «Тэракт». Мясцовыя медыі паведамляюць, што сярод ахвяраў святар Мікалай Кацельнікаў, які служыў у царкве больш за 40 гадоў. Яму нападнікі перарэзалі горла. Якую мэту ставілі баевікі, невядома. Трое з забітых нападнікаў былі апазнаныя як сваякі кіраўніка Сергакалінскага раёну Магамеда Амарова. Ён затрыманы для допыту. З 24 до 26 чэрвеня ў Дагестане абвешчаныя дні жалобы. У 14-й пакет санкцыяў еўразвязу супраць Расіі за развязаную ва ўкраіне вайну трапіў БРСМ. Тэкст дакументу апублікавалі сёння ў афіцыйным часопісе еўразвязу. У абгрунтаванні зазначаецца, што БРСМ бярэ актыўны ўдзел у вывазе дзяцей з акупаваных украінскіх тэрыторыяў. У санкцыйны спіс унесены і першы сакратар ЦК БРСМ Александр Лук'янаў. Таксама ў спіс трапілі прадпрыемства Белома і ягоны гендырэктар Александр Мароз, а таксама дзяржсакратар гэтак званай саюзнай дзяржавы і былы амбасадар Расіі ў Беларусі Дмітрый Мезенцаў. Агулам 14-й пакет прадугледжвае санкцыі супраць 116 юрыдычных і фізічных асобаў. Мігранты ёсць, яны ідуць і іх не спыніш. Гэткую заяву пра міграцыйны крызіс на межах нашай краіны з Польшай і Літвой зрабіў дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч. Паводле лукашэнкаўскага чыноўніка, усё, што адбываецца ў памежнай зоне з еўрапейскім звязам, гэта нагнятанне абстаноўкі з боку Польшы і балтыйскіх дзяржаваў. Апошнія тыдні сітуацыя на беларуска-польскай мяжы абвастрылася. Напрыканцы траўня адбылося некалькі нападаў на працаўнікоў памежнай службы Польшы. Пасля нападу мігрантаў загінуў польскі жаўнер. У адказ на эскалацыю Варшава вырашыла аднавіць 200-метровую буферную зону. Гэткая захада ўжо прымянялася ў разгар міграцыйнага крызісу ў 2021-2022 годах. Цяпер жа Польша разглядае магчымасць закрыцця двух апошніх пунктаў пропуску з нашай краінай. Адзін з іх, Тэрэсполь-Бярэсця, прызначаны менавіта для праходу грамадзянаў. Святар рымска-каталіцкай царквы Анджэй Юхневіч не выйшаў на волю з віцебскай вязніцы пасля ўжо 45 сотняў арышту. Пра гэта паведамляе партал Католік.лайф. Лукашэнкаўская так званая Феміда працягнула тэрмін зняволення для ксяндза з Шуміліна да 2 ліпеня. Такімі працяглымі адміністратыўнымі арыштамі рэжым яшчэ ніколі не караў каталіцкіх святароў. Анджэй Юхневіч застаецца ў зняволенні з 8 траўня і ўвесь гэты час без прагулак і матраца. З перадачаў яму дазволеныя толькі лекі. У Беларусь прыбыла авіяхуткая. Самалёт прызначаны для аказання медычнай дапамогі падчас палётаў. Гэта Airbus A319 з рэгістрацыйным нумарам А7-Мед з Катару. Судна здзейсніла пасадку сёння а 6:13 раніцы ў нацыянальным аэрапорце Менск. Паводле тэлеграм-каналу «Матолька памагі» самалёт прыпаркавалі на тэрыторыі цэнтру дзелавой авіяцыі FBO Мінск, які абслугоўвае VIP-гасцей. Вядома, што гэты лятак выкарыстоўваўся раней для перавозкі былога прэм'ер-міністра Пакістану Наваза Шарыфа. Пакуль няма інфармацыі пра тое, хто быў на борце, ці па каго прыбыў гэты самалёт у нашу краіну. ДТЗ са смяротным вынікам адбылося напярэдадні ўвечары ў Мазырскім раёне. На 8-м кіламетры трасы Мазыр-Петрыкаў кіроўца легкавіка Ford Galaxy не справіўся з кіраваннем і аўтамабіль перакуліўся. Кіроўца не быў прышпілены пасамі бяспекі, таму ў выніку аварыі яго літаральна выкінула з аўта. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Абставіны трагедыі высвятляюць працаўнікі ДАІ. У Алтаі працаўнікі расійскага МНС уратавалі турыста з Беларусі, які больш за 4 гадзіны правісеў на стромай скале.
Да ратавальнікаў звярнуліся сябры 36гадовага новаспечанага скалалаза. Працаўнікам МНС удалося знайсці надзейны падыход да гары Іткая і з дапамогаю вяровак спусціць мужчыну да падгор'я. Владимир Зеленскі назваў дату пачатку фактычных перамоваў аб уступленні Украіны ў Еўрапейскі звяз. Пра гэта украінскі прэзідэнт паведаміў у традыцыйным вечаровым відэазвароце. Готуємось до нового результату відносно Мы рыхтуемся до новых вынікаў у наших дачыненнях з Еўрапейскім звязам. ЕЗ уже пацвердзіў рамкі перамоваў аб Украіне, і мы чакаем фактычнага пачатку перамоваў 25 чэрвеня. Украінская ўрадавая дэлегацыя будзе ў Брусэлі дзеля гэтага. Гэта сапраўдны гістарычны тыдзень. Украіна ішла да гэтага дзесяцігоддзя, і гэты вынік асабісты вынік кожнага, хто абраў Украіну 24 лютага. Раніцаю расійскія войскі нанеслі удар па Адэсе. Мясцовыя ўлады паведамляюць пра штонайменей 3 пацярпелых. Са словаў мэра Адэсы Геннадзя Труханова, горад атакавалі 2 балістычнымі ракетамі, імаверна «Іскандер-К». Адну з іх збілі сілы супрацьпаветранай абароны. Другая трапіла ў цывільны аб'ект, кажа Труханаў. На месцы працуюць ратавальныя службы. Колькасць пацярпелых удакладняюць. 1300 пілігрымаў загінулі ў Саудаўскай Аравіі падчас хаджу. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя гэтай краіны. Паводле агенцтва «Франс-Прэс», больш за палову загінулых – гэта незарэгістраваныя паломнікі, якія часта не маюць доступу да памяшканняў з кандыцыянерам і медычнай дапамогі. Сярод загінулых больш за 600 грамадзянаў Егіпту. Толькі 31 з іх меў усе дазволы і ўмовы для хаджу. Астатнія паехалі нелегальна. Улады Егіпту ўжо адклікалі ліцэнзіі 16 турагенцтваў, якія ладзілі такія выезды. На хадж у Мекку сёлета прыбылі больш за 1,5 мільёна асобаў з 22 краінаў. Гэтым разам паломніцтва прыпала на дні, калі ў Мецы тэмпература дасягнула амаль 52 градусаў цяпла. Большасць загінулых пахавалі ў Мецы. Высокі кошт пафаснай вечарыны. У Грэцыі працягваюць тушыць маштабны пажар на востраве Ідра, які адбыўся з віны турыстаў. Тыя запусцілі з арэндаванай яхты феерверк, ад якога загарэўся сасновы лес. Экіпаж яхты, 13 чалавек, арыштавалі. І можа пагражаць штраф да 200 000 еўраў і турэмнае зняволенне. Паводле звестак медыа, пасажырамі яхты былі грамадзяне Казахстану. У прыватнасці сярод турыстаў мог быць алігарх Данияр Абулгазин. Аднак у МЗС Казахстану гэтую інфармацыю абвяргаюць. На чэмпіянаце Еўропы па футболе ў групе А вызначыліся каманды, якія прайшлі ў плэй-оф турніру. Зборная Нямецчыны, набраўшы 7 балаў, стала першай у групе, а Швейцарыя, маючы ў актыве 5 балаў, заняла другое месца. Менавіта гэтыя зборныя згуляюць у 1/8 фіналу. Нямецчына здабыла баявую нічыю з камандай Швейцарыі 1-1. Адыграцца Бундестыму удалося толькі ў дададзены час. Лёс іншага матчу таксама вырашаўся ў апошні момант. Вугоршчына перамагла Шатландыю з лікам 1-0. Пераможны гол на 10-й дабаўленай хвіліне забіў Кевін Чобат. Гэта самы позні гол у гісторыі чэмпіянатаў Еўропы без уліку овертаймаў. Аднак перамогу вугорцаў азмрочыла траўма форварда Барнабаша Варгі, які страціў прытомнасць пасля сутыкнення на штрафной пляцоўцы з галкіперам шатландцаў Ангусам Ганам. Медычны персанал дзесятак хвілінаў аказваў першую дапамогу Варгі, а сцюарды прыкрылі вугорца непразрыстымі экранамі. У групе вугоршчына фінішавала 3-я з 3 баламі ў актыве і захоўвае шансы на выхад у накаунт-раунд, калі ўвойдзе ў чацвёрку найлепшых камандаў, што занялі 3-е месцы ў сваіх групах. Сёння скончыць групавы раунд каманды групы Б. Іспанія, якая гарантавала сабе праход у плэй-оф, прыме Албанію, а італьянцы згуляюць з камандаю Харватыі. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязная інфармацыйная карціна дня чакае на вас, як заўсёды, у выданні «Аб'ектыву» о 20-й гадзіне, пасля чаго праграма «Белсат-Зум» з каментарамі і аналітыкаю. Я ж, Александр Баразенка, на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.